У Гарадзішчанскім доме-інтэрнаце для дзяцей-інвалідаў з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця такіх гасцей яшчэ не было. На бравых мужчын у цяльняшках і блакітных беретах мясцовыя выхаванцы глядзяць ва ўсе вочы. Больш за 30 баранавіцкіх дэсантнікаў за ўласныя грошы набылі для дзяцей падарункі, каб раздзяліць з імі сваё свята. Помогаем, пытаемся помочь детям. В этом году мы посетили детей-отказников. Это центр Городищенский. Привезли детям сладкие подарки, а детям-отказникам вещи по уходу. Памперсы, влажные салфетки, ну, в общем, в таком роде. А здесь детям привезли подарки к 1 сентябрю. Пытаемся подать правильный пример. Хотим, чтобы все остальные следовали по нашему пути. Выхаванцы дома-інтэрната ў даўгу не засталіся і павіншавалі гасцей яскравым канцэртам. Мы очень рады, что они приехали. И хочу от всех ребят сказать большое спасибо. Хочется быть таким сильным и смелым, как эти ребята. Акрамя дабрачынных візітаў, дэсантнікі уласнымі намаганнямі арганізавалі цэлае свята на беразе вадасховішча Мышанка. Асабліва ўражаны выхаванцы сацыяльна-педагагічнага цэнтра і аддзялення дзённага знаходжання для інвалідаў. Гэтых ребят на свята дэсантнікі запросили асабіста. Спасибо за то, что устроили такой праздник. Очень красиво. Я бы хотел стать таким же, как они, прыгать с парашютом. Мне понравилось, что они там, делали там пирамиду. Как дымовые шашки кидали, оранжевые. И как еще понравилось, когда они в ряд садились и по ряду разбивали кирпичи. И в конце за ВДВ крикнули. Даведацца, для чаго патрэбны тыя ці іншыя патроны, прымерыць славуто блакітны берет, памацаць мускулы ў байцоў і сфотаграфавацца з імі. Усімі магчымасцямі дзятва карысталася з сапраўдным захапленнем. А гэта лічаць арганізатары лепшае пацверджанне таго, што свята удалося. Для нас очень важно поломать этот стереотип, который уже создан на протяжении долгих лет. Это купание в фонтанах, определенный немножко негатив, который присутствует. И у нас самая главная задача именно сделать таким образом, чтобы те люди, которые пойдут служить в армию, ребята, чтобы поняли, что все-таки служить в армии сегодня очень престижно, очень ответственно и очень здорово. Алена Ракуть, Олег Завадский, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».